цябе не маю сіл. Не раз утомлены дарогам, жыццём вясны мае ўбога, к табе я ўтулкам залятаю і там душою спачываю. Вось як цяпер перада мною стаіць куточак той прыгожы, краічкі вузенькая ложа, і елка пары з хвайною, абняўшись цесна над вадою, як маладыя ў час кахання. О, кожны вечар расставання. І бачу лес, як каля хаты, дзе колісь весела дзяўчаты спявалі песні дружным хорам, з работы ідучы позна порам. Нясліся зыкі песень здольных, в лясах распорус адбівались, і ім узгоркі адклікались, і радасць біла ў песнях вольных. А хвоі, елкі векавыя, пад зыкі песень маладыя, маўчком стаялі ў нейкай думе, і ў іх ціхусенечкім шуме няслось вячэрняе маленне, гару, святое адаленне.